У пэўны час і ў пэўным месцы. Творца Яўген Колчаў заўсёды ў пошуках удалага кадра. Дзве грані таленту, фатаграфія і скульптура – неад'емныя складальнікі яго дзейнасці. Кожная работа дапаўняецца и суправаджаецца пэўным здымкам. Я считаю, что фотография – это один из полноценных видов изобразительного искусства, равноценно со всеми другими. Но в этих работах прежних лет я просто показываю свое отношение к окружающему меня миру. То есть это созерцание. Здесь нет никакой такой концепции сложной. Скульптурай Яўген Колчаў займаецца каля 40 гадоў і зараз прадстаўлены яго архіў твораў. Тут фігуратыўныя выявы людзей, яго паплечнікаў і сяброў. Адначасова месца знайшлося і жывёлам. У іх прасочваецца вытанчанасць і пластычнасць сілуэтаў. Никаких определенных задач нету, просто есть какой-то творческий порыв, темы совершенно случайные и разнообразные. У станковых бронзавых творах нерухомае імгненне і застылае пачуццё. Адна з найстарэйшых работ «Ікар» некалі была прадстаўлена ў адным са сталічных кінатэатраў, таму зараз у зале экспануецца толькі яе эскіз. Это олицетворение проба крыла, ветра, то есть как бы Икар, готовясь к полету, сделав одно крыло, испытывает его на прочность, подставляя потоком ветра. Ну, такая была идея несложная, поэтому выразила она в такой форме. Ужо цяжка сказаць, які з відаў творчасці робіць мастака найбольш папулярным – скульптура ці фатаграфія, бо ўжо некалькі разоў адбываліся яго персанальныя выставы як у адным напрамку, так і ў другім. Зараз разглядзець пачуццё прыгожага можна ў галерэі мастацтва.